Вітаю вас, гэта беларусацэнтрычны праект пара. Я заўважаю, што наратывы з лукашэнкаўскай прапаганды пра няўразлівасць рэжыму і гэтак далей залазяць людзям у мазгі ўсё глыбей і глыбей. Беларусы, што ўнутры краіны, што за межамі краіны знаходзяцца ў стане татальнага бязвер'я і апатыі. І скажу вам, што гэта той самы момант, калі могуць здарыцца рэчы абсалютна гістарычныя. Гэта як калі распадаўся Савецкі Саюз, была падпісаная ўгода ў Віскулях за тыдзень да гэтай падзеі. 98% насельнікаў Беларусі і падумаць не маглі пра падобнае. Нават Краўчук, нават Шушкевіч, я прыватна з імі размаўляў, здымалі адпаведную перадачу. Нават яны за суткі да прылёта не ведалі, чым это ўсё скончыцца. Нешта падобнае можа адбыцца і ў Беларусі. І ў гэтым відэа я хачу патлумачыць, першае, як з беларусаў у тэхнічным сэнсе робяць балванаў, навязваюць вось гэтыя лукашэнкаўскія наратывы пра няўразлівасць рэжыму, а другое, чаму рэжым Лукашэнкі не праіснуе доўга. Абсалютна відавочна, што сітуацыя ў нашым рэгіёне будзе вырашацца. Я мяркую, што радыкальным чынам, што на вайне будуць радыкальныя павароты. І найбуйнейшыя геапалітычныя актары ўжо займаюцца вырашэннем этой праблемы. Гэта яшчэ не прайшлі выбары ў Злучаных Штатах Амерыкі. Все это у такіх вось часовых перспектывах адносна хутка. Сітуацыя будзе вырашацца, Беларусь у рэгіёне адзін з ключавых элементаў. Таму у тэхнічным сэнсе не можа быць такога, што ў Беларусі застанецца гэтая нібыта стабільнасць. Адназначна будуць дынамічныя, гістарычныя, калі заўгодна, падзеі, ці нешта вельмі кепскае, як анексія, ці нейкія больш спрыяльныя павароты, это будзе адназначна. Але беларусам убілі ў галаву, што не, што сённяшняя сітуацыя, гэта вось назаўжды, гэта вельмі надоўга, прытым это убілі ў галаву нават паважаным людзям, аналітыкам, якія ў бяспецы знаходзяцца за мяжой. Татальнае бязвер'е. Якім чынам гэта дасягаецца? А такім чынам, ось я на прыкладзе пары вам прывяду, што абсалютна абрэзаная магчымасць распаўсюджвання гэтага кантэнту. Спачатку яны зрабілі каналы кшталту пары, што вот все это экстрэмісты, што цябе проста могуць за лайк пасадзіць у турму. Гэта не все. Я мяркую, што ёсць згода з карпарацыямі, так? Дзе ўвогуле знаходзяцца гэтыя каналы. Напрыклад, Інстаграм, Фейсбук увогуле не распаўсюджвае палітычны кантэнт на Беларусь. У тиктоку у нас пачаліся прагляды сотні тысяч на роліку. Тут жа пайшлі скаргі, нейкія страйкі, збілі патэнцыял канала. На YouTube-канале, які вы зараз глядзіце, толькі адбываецца рост, тут жа скаргі, страйкі нейкія туды-сюды. Все, абніжаюць патэнцыял расшара, не даюць гэтаму ўсяму распаўсюджвацца. А розныя Белта, розныя БТ, УНТ, паглядзіце, якія там увогуле прагляды. Хто б стаў до 2020 года увогуле эту кандовую прапаганду глядзець? Не, сёння вот агромістыя прагляды. Праграмным шляхам гэта все забяспечваецца, працуюць цэлыя інстытуты і гэтак далей. Все гэта мае плён. І людзі так ці інакш з'яўляюцца спажыўцамі такого кантэнта, альбо ўвогуле все не хочуць нічога глядзець, ні пра што думаць, ні пра што разважаць. Это ўплывае на грамадства. Вось як геббельсаўская прапаганда там, так, у 30-х, 40-х годах, также это все працуе сёння. Но это не азначае, што гэтая карцінка свету, якую нам падсоўваюць, што все так і ёсць, што гэты рэжым абсалютна неўразлівы. І мяне здзіўляе, што нават аналітыкі, такія паважаныя людзі з іменем, яны таксама знаходзяцца ў поўным бязвер'і датычна перспектывы ў Беларусі, што могуць быць нейкія пазітыўныя перспектывы і адносна хутка. І вось на партнёрскім канале «Рацыя», напрыклад, выйшла гутарка з Александром Кныровічам, экс-бізнесмен, грамадскі дзеяч, блогер, вядомая асоба. І Кныровіч, вось як ён бачыць перспектывы Беларусі, паслухайце, зрабіце свае высновы. Внутри Беларусі у нас мы маем вельмі такое, вельмі розная грамадскую супольнасць, якая ўжо падзелена. Тое, што ён как бы працуе на свой асабісты электарат, які зараз амаль 30%. Адкуль у вас лічбы пра 30%? Палічылі чыноўнікаў, сілавікоў і каго яшчэ? Ну, слухайте, у нас былі ж все ж таки былі апытанкі. Я все ж таки карыстаюся тымі
тымі лічбамі, якія былі 2 гады таму, калі такую пытанку рабілі, і яе прадстаўляў у тым ліку і Філіп Беканаў. І таксама гэтыя лічбы прыкладна былі пацверджаны Вардамацкім, ну, калі я не памыляюся, так? І вось гэтая траціна, прыкладна траціна беларусаў ўсё ж такі падтрымліваюць такі рух у мінулае. І сэнс у тым, што у перспектыве няма ніякай, ведаеце, няма ніякага такого спалучэння падзей, якая прывялі бы да дэмакратызацыі Беларусі ў наступныя, ну, не меней, чым за 6 гадоў. То бок 6 гадоў гэта мінімум, які будзе доўжыцца наша гістарычная Гэта шыза. такі ваш прагноз, нам яшчэ 6 гадоў трываць. Гэта мінімум, таму што я распавядаю ў першай часткі гэтага артыкула, чаму гэта так, і таму што няма прагнозаў, які быў бы для нас добры. Нам у гэтым шыза не меней, чым 6 гадоў жыць, а можа і болей. А вось усё пра 6 гадоў. Чаму 6 гадоў? Я хачу хутчэй. Я падкрэслю яшчэ раз, гэта мінімум. Все астатнія сцэнары больш негатыўныя. Ну, давайте паглядзім, што нас чакае наступныя там паўгода ці год. У нас будуць адбуцца выбары, як быццам прэзідэнта, на якіх зноў пераможа Лукашенко. У меня няма ніякіх сумневаў, што ён не будзе заціваць гэтыя гульні аб тым, што ён прадседатель ВНС, а нехта пойдзе на яго пасаду. Няма ніякіх сумневаў, пойдзе ён сам і будзе падоўжваць кіраваць так, як ён кіруе. А далей мы маем такое становішча, калі у нас не адна дыктатура, а 2 адразу. Яна і ў Крэмлі, і ў Драздах. З Расіі так завязана ўсё. Беларусь завязана з Расіяй паводле вас. Вельмі цесна і неразрыўна. Так, ну уявіць сабе, што сёння памірае Лукашенко. Ну сёння. Гэта азначае дэмакратызацыю Беларусі. Гэта будзе наступны тэхнічны прэзідэнт, які будзе цалкам падкіроўвацца гэтым Крэмлём. І, магчыма, ён і вообще, ну, наогуле ён прывядзе Беларусь да фармальнага ўжо ўключэння ў састаў Расіі. Таму смерць Лукашенка нічога не вырашае сёння. Ці можам мы себе ўявіць становішча, пры якім памірае Пуцін і прыходзіць адразу дэмакратыю Беларусі? Таксама гэта не вырашае. Ці можам себе ўявіць нейкі вынік, фінал вайны паміж Расіяй і Украінай, які будзе ўплываць на тое, што ў Беларусі. У сённяшнім становішчы, калі Лукашенко не перайшоў мяжу войскамі ў бок Украіны, гэта азначае, што так, мы будзем за жалезнай заслонай, мы будзем падпарадкоўвацца Кремлю, і якое бы не было там цяжкае паражэнне для Расіі, ўсё роўна ўлада ў Крэмлі будзе тая, якая ёсць зараз. Мы знаходзімся ў цяжкім становішчы менавіта таму, што мы маем 2 дыктатуры адразу, а не одну, якая магла б быць неяк па-іншаму разгортваць падзей. Таму, каб у Беларусі адбыліся дэмакратычныя змены, павінна адбыцца адразу две нейкіх падзеі. Вось так, Путін і Лукашенко разбіліся на адным самалёце. Мы разумеем, што павінна, чтобы адбылося адразу две нейкіх падзеі, супадзення іх, для таго, каб был вось гэтае акно магчымасцей наступнае ў Беларусі. І ніякім натуральным чынам, ніякай эвалюцыі пакуль гэта не відаць. Ну, звычайна ў побытавых такіх размовах кажуць: паглядзі праўдзе ў вочы. А што вы думаеце пра меркаванне Александра Кныровіча, так? Мінімум 6 гадоў шыза ў Беларусі, а там у будучым можа быць вырасце новае пакаленне і паўторыць 20-й год, можа быць, будуць большыя шансы. Што вы пра гэта думаеце? Мне вельмі цікава. Это я памыляюся, я здурнеў, таму што я не бачу такіх сцэнароў. Дарэчы, калі ласка, каментар, падпіска на канал, каму гэта бяспечна. Нас душаць па поўнай праграме. І вось гэтая рэакцыя, яны дапамогуць вот неяк шырыць беларусацэнтрычны праект. Ну, трэба працаваць, трэба неяк трымацца. Вось яшчэ адно меркаванне ад паплечніка Зянона Пазняка. Нацыянальна-вызвольны рух «Вольная Беларусь». Доктар палітычных навук Павел Усаў. Як і любы дыктатар, адзінае ягонае жаданне кіраваць настолькі доўга, наколькі гэта магчыма і пажадана пажыццёва і вечна. Галоўная мэта на кароткатэрміновы перыяд, ну, прыкладна на наступныя 5 год, захаваць
стабільныя ўмовы для ажыццяўлення ягонай улады. Ну а на далёкую перспектыву, гэта вядома, ён бы хацеў перадаць уладу свайму сыну, Мікалаю тым больш. А для забеспячэння гэтай мары яго патрэбна як мінімум 10 год такой трывалай стабільнай улады. Гэта па сутнасці немагчыма зрабіць. Наўрад ці гэта адбудзецца. Хаця, канешне, могуць быць такія катастрофы геапалітычныя, нечаканыя, пры якіх і такі сцэнар можа быць рэалізаваны. І выключаць сёння нічога немагчыма. Я калі чую пра такія перспектывы, кароткатэрміновыя 5 год там ці 10 год, я просто хачу з гэтага месца знікнуць. Катэгарычна не згодны і верыць у падобнае не магу. Шаноўная публіка, напішыце ў каментарах, ці вы верыце, што вось такі намер Лукашэнкі правесці лібералізацыю толькі ўжо з элементамі канцлагера, ці можа гэта атрымацца. Спадар Павел, мы з вами гутарылі... Яго ўжо атрымалася. Ён 5 год утрымлівае ўладу пасля крызісу 20-го году. І на сённяшні дзень яму нічога не перашкаджае утрымаць уладу наступныя 5 год. Таму трэба глядзець рэальна на рэчы. Пра лібералізацыю ніхто не кажа. Аднова кантракта гэта ніякая не лібералізацыя. Гэта трэба разумець, бо рэпрэсіі будуць працягвацца і людзей будуць сажаць. Бо на сённяшні дзень ніякага іншага інструменту, як акрамя рэпрэсіяў, Лукашенко ў руках не мае. Ён будзе на іх абапірацца. Але тое, што на сённяшні дзень яму нічога не перашкаджае правесці пры ўладзе яшчэ наступныя 5 год, гэта факт. Ну, калі не адбудзецца нечага кшталту таго, што мы назіраем у Маскве, абвал поўнай сітуацыі рэжыму Пуціна, ці там паспяховы працяг аперацыі украінцаў і прайграныя Масквы, вось гэта тыя фактары, якія маглі б змяніць умовы існавання рэжыму Лукашенка, але калі мы кажам пра дадзены момант і сыходзім з гэтага моманту на сённяшні дзень, то няма ніякіх перашкодаў. Усаў чалавек адукаваны так жыццёвым досведам, можа ён і мае рацыю. Адно я ведаю дакладна. Рэжым хацеў бы, каб мы думалі ў такім рэчышчы, што па вялікім рахунку шансаў ніякіх няма, дэмсілы не спрацавалі, там полк Каліноўскага не спрацаваў, асаблівых шансаў няма, Захад нічога там не будзе прадпрымаць па беларускім плацдарме, каб дапамагчы нам вызваліцца. Вось у такім духу. Ведаеце, я з зімы 23-го года абмяркоўваў сцэнарыі там ліквідацыі Лукашэнкі, крывавай міжусобіцы ў рэжыме, альбо там, што будуць іх схіляць на напад на Украіну, і вось з гэтай прычыны ў Беларусі пачнуцца там пэўныя рэчы. І сёння я перакананы, што любы з гэтых сцэнароў можа быць рэалізаваны, прытым у адносна хуткім часе, і зараз я патлумачу, чаму. Самы галоўны фактар гэта Расія. Няўжо вы думаеце, што маючы стратэгічны кантроль над тэрыторыяй Беларусі, яны не плануюць паўторны напад на Украіну? Кіеў блізка. Ці каб адцягнуць сілы, так, адкрыць дадатковы фронт, расцягнуць украінскія сілы. Канешне, яны маюць такія планы, але яны не маюць фізічнай магчымасці на гэта сёння, у фізічным сэнсе. Расія не мае кантынгенту, это Курская аперацыя показала, каб сканцэнтраваць іхны кантынгент у Беларусі і пайсці вайной, уцягнуўшы яшчэ і лукашэнкаўскія войскі. Просто не могуць. Сёння галоўная кропка прыкладання намаганняў — это Донецкая вобласць, выхад на адмін-межы Донецкай вобласці, узяцце вельмі важных вышыняў, і маюць яны там поспехі, так? Тарэцк, Пакроўск, а потым Славянск, Краматорск. Вось які іхны план. І гэта будзе грандыёзная, но вельмі сур'ёзны стратэгічны поспех для расейцаў. І першапачатковы план быў выйсці на гэтыя адміністратыўныя межы і ўсё гутарыць пра перамір'е. Аднавіць свае сілы і праз пэўную колькасць гадоў ужо думаць пра беларускі плацдарм, ісці новай вайной. Але Курская аперацыя запусціла, скажем так, незваротныя працэсы, і сёння ўсё недарэчна казаць пра мірныя ўгоды, пра іх ужо ўсё менш кажуць. Это па сутнасці немагчыма. Цяпер шалі вагаў будуць схіляцца ці ў адзін, ці ў іншы бок. І, на жаль, беларускі плацдарм, праблема беларускага плацдарму, яна актуалізуецца вельмі сур'ёзна.
Мы гадали, як так выйшла, што Лукашенко правёў у ліпені там вот дээскалацыю на беларуска-украінскай мяжы, там не напружваў украінцаў. Пэўна ж яны пагражалі Лукашенку там ударамі па прадпрыемствах, дэстабілізуем цябе, твой рэжым, эканоміку, будзеш мець праблемы. І, можа быць, таму я на тую дээскалацыю правёў. Але пасля гэтага паляцеў да Пуціна з усёй світай і абсалютна бяспечна ўпэўнена пачуваўся там і гэтак далей. Ну як не атруцілі, не забілі, мы гадалі чаму. Заўжды ўсяму ёсць тлумачэнне. Вось як у 20-21 годах там было 10 плюс сустрэч з Пуціным, чаму? Аказалася, рыхтавалі напад на Украіну. Так і зараз шмат гэтых сустрэч, вот этая вот спакойная гэтая сустрэча на Валааме. А таму, што ён даў прынцыповае, Лукашенко даў Пуціну прынцыповае абяцанне ў крытычны момант, ну і відавочна, што это крытычны момант настане, нападаць з тэрыторыі Беларусі, што гэты напад адбудзецца. Альбо абсалютна дапускаю ударыць ядравай зброяй з тэрыторыі Беларусі. Вось ён даў гэтае абяцанне, ну тады, калі вот ужо все, момант, дзейнічаем. І таму ён пачуваецца у абсалютнай бяспецы, спадзяючыся, што да гэтага не дойдзе там і гэтак далей. Але колькі змогуць расейцы там ціснуць у ваколіцах Пакроўска? Месяц, не больш, і потым ці для іх стане сітуацыя вельмі добрая, і можна будзе пераходзіць да асваення беларускага плацдарму, ці вельмі кепская, у крытычнай сітуацыі яны будуць дзейнічаць ужо з Беларусі. Вось у чым для нас праблема. І это стварае пэўныя вокны магчымасцяў і гэтак далей. Ну і падзеі ў Беларусі адназначна пачнуцца, і наступствы непрадказальныя, але вокны магчымасцяў будуць. Другі момант, які абсалютна рэалістычны, гэта дэстабілізацыя пуцінскага рэжыму ў Расіі. Звярніце ўвагу, што калі адбылася вот эта гісторыя з Курскай вобласцю, там тыдзень ці два мінула, і ён ляціць у Чачню, упершыню за 13 гадоў. Навошта ён туды лятаў, ды яшчэ ў такі момант? Наўрад ці угаворваць там кадыраўцаў, умацуйце маё войска, ну Чачня не такая вялікая, там колькі там таго кантынгенту. А ў Чачні праблемы. У Чачні праблемы са здароўем у Кадырова. Клан кадыраўскі вось гэты захваляваўся, што можам страціць уладу. І расейцы пачалі прасоўваць новую персону, Апці Алаўдзінава, это асоба там з іншага клану, захваляваліся вельмі сур'ёзна. Чачня, імаверна, на мяжы вось вайны кланаў, там можа быць дэстабілізацыя. У Дагестане можа быць дэстабілізацыя. Вы помніце, там страляніна, напады і гэтак далей, дзеці чыноўнікаў былі задзейнічаныя. Башкартастан, таксама можа быць дэстабілізацыя. Хітры Татарстан можа быць дэстабілізацыя. Карацей, можа здарыцца дэстабілізацыя пуцінскага рэжыму, хаоса. Няўжо вы думаеце, што ў такой сітуацыі, калі Расіі да Беларусі не будзе справаў, не будзе рэсурсаў на Беларусь, што ў гэты момант там, беларусы, заходнія краіны, якія пабачылі, якая сыходзіць пагроза, вось на вачах напалі на Украіну ядравая зброя, што ніхто гэтым не скарыстаецца, і рэжым Лукашэнкі будзе пачувацца спакойна. Я зараз кажу пра вот гэтыя падзеі, якія могуць адбыцца у вельмі-вельмі блізкай перспектыве, якія там 6 год. Што вы, гутарка ўвогуле вядзецца пра месяцы. Это можа адбыцца праз месяцы. Я маўчу пра іншыя фактары. Выбары ў Злучаных Штатах Амерыкі з новым рашучым прэзідэнтам, які зменіць энергетычны баланс на планеце Зямля. Это дэстабілізацыя пуцінскага рэжыму цалкам імаверна. Здароўе дыктатараў. Ужо так не камільфо это ўвогуле абмяркоўваць, ну, жывыя людзі, і гэта можа сыграць. І я думаю, што і іншыя фактары, пра якія мы проста можам не ведаць. Але акалічнасцяў збіраецца так шмат, па-простаму скажу, што вокны магчымасцяў у Беларусі будуць. І ўсё можа пачацца вельмі хутка, можа пачацца праз месяцы. І людзям, якія за незалежнасць, за дэмакратычную будучыню Беларусі. Беларусь першая краіна свету. Ні ў якім разе нельга вешаць нос і нельга даваць сябе абалваньваць, таму што тыя часы, пра якія я кажу, я перакананы, яны наступяць.